беларусе працаваў журналістам і працаваў як разі фрилансерам то есть журналісту якога няма пасведчання і э, заўсёды перада мной стаяла такая задача як зрабіць тую стужку для радыю калі ў цябе э, калі не заўсёду уцябе ёсць магчымасць раздабыць афіцыйна другі бок галоўная праблема франсера беларускага гэта доказаць что ты сапраўды робіш робіш гэта для я нейкага пэўнага сродку масавай інфармацыі. Нават у мяне былі такія праблемы, калі я як пазаштатны корэспандэнт, таксама як фарфрванфраванце фрилансер, развіўнага радыё, прыйшоў рабіць матэрыял на беларускую дзячую чыгунку, дзе ад мяне патрабавалі пасведчані і дзе мяне патрабавалі даказаць тое, што я сапраўды раблю гэты матэрыял для гэтай радыстанцыі, ад якой называюся ця мне здавася что ну я працую на дзяржаўнай на дзяржаўнай радыёстанцыііх пытанняў не павінна быць сітуацыя абсурдая ў прынцыпе той сцену асабліва калі гэта такія открытыя аб'екты я ж там не рабіў пра нейкую вайсковую базу ці яшчэ пра нешта ты як ффрлансер у прынцыпе напэўна з э, юрыдычнага пункту гледжання не вельміма можаш сябе абараніць як быццам бы тычытаеш законы як быццам бы ты, бы бы ты журналіст і цябе гэты закон мусіць абараніць але з іншага боку але з іншага боку на той же на те же самое слово записанное в законе можно поглядзець по-іншаму па з другим акцентам и атрымліться что ты уже не журналіст и гэты закон тебе не обороняет из верховного суда пришел отказ что но ну, той что допустим з'яўляетесь сябрам беларускайссоцию журналісту не подцверджае того что вы сапраўды журналісты ваш статус журналіста не доказаны ніяким чыном і вы парушали закон тому что вы не можете зноўку апеляваць на законы 43 ма своей информации тому что вы не журналистам ёсць неразуммела кем, ёсць фрыванце. У савецкія часы там, была файна такая акрасленне як па заштаны карэспондэнт, рабоччы карэспондэнт, калі б там працуеш на прадпрыемстве і пішаш нейкія артыкулы. Ну, то есть гэта таксама не журналісты, Гэта таксама былі франсеры ффрансеры свайго ча... э, ну, часу. І яны, наэўна, таксама не адчувалісябе журналістам. Як і зараз ты, калі нават гэтым займаешешься прафесійнай, то роз разумееш, што гэта... гэта твоя прафесія. У нейкім законе беларускім. Пожадалалі, каб гэта быў закон а сМ, пэўна, акэсліць,то такі ёсць файлансер. Увесь варта зразумець, што з ффрансера яны ёсць, яны ёсць як з'ява і іх проста прапісаць, даць ім пэўную магчымасць для жыцця для дзейнасці, Аформіць юрыдычнага пункту гледжаэння.